Мои дорогие парафіяне, умілаваныя у Христе Пану браты і сёстры, калі слухаў другое чытанне паслання апостола Паўла да філіпянаў, хочацца да вас звярнуцца тымі самымі словамі. Конечно, не магу сябе параўноўваць з апосталам і ў веку, і ў мудрасці, і ў святасці, але у сэрцы святарскім, калі перажываю пераломныя моманты юбілейных гадоў, калі, памятаеце, святкавалі 20годдзе майго святарскага служэння, я казаў, што вось ад этого моманту хачу, каб маё святарскае служэнне для Бога і людзей было на нас скіравана толькі ў адным напрамку, каб вучыць любові, самому яе вучыцца і гэтай любоўю дзяліцца з іншымі. І таму словамі Паўла звяртаюся да маіх парафіян. Бог мой сведка, што я люблю усіх вас любоўю Езуса Хрыста. І малюся за тое, каб любоў вашая яшчэ больш узрастала у пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазналі лепшае, каб вы былі справядлівымі і безаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненыя пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста на славу і хвалу Божую. Вось мы з вами перажылі ў пятніцу кардыётэрапію якраз на тэму аздараўленчай моцы любові. І вось Слова Божае працягвае, таму ў сэрцы маё ёсць жаданне, каб мы далей эту тэму разважалі і прасілі Господа аб разуменні. Трывайце у настаўленні евангельскім Слове Божым, узрастаючы ў тым, пра што Павел кажа. Малю сапраўды Бога, каб наша парафія глыбоцкая, каб мы ўсе, дзеці Божыя, яшчэ больш узрасталі ў любові і ў пазнанні этой любові. Ведаеце, што любоў Божая безмежная, яна не мае межаў пазнання. Яна не мае граніцаў, яна не мае правіл, бо любоў Божая безмежная. І такой любоўю Гасподзь любіць кожнага з нас. І такая любоў мабілізуе кожнага з нас, каб мы гэту любоў адкрывалі ў сабе, таму што мы дзеці Бога. Наша духоўнае жыццё, нашы адносіны з Господам — это праца над сэрцам, над душою толькі ў адным напрамку, каб узрастаць у гэтай любові. І паглядзіце, Павел апостол пісаў гэтыя словы калі? Да верных у касцёле філіпійскім. Калі ён пісаў это? За больш 2000 год. А як яно актуальна пастаянна, таму што это адзінае, да чаго мы павінны імкнуцца. Адна і найважнейшая запаведь любові. І час адвенту — гэта час асаблівай працы над тым, каб мы ў гэтай любові ўзрасталі. Цікава, у гэтым сказе Павел апостол падкрэсляе, каб вы пазнавалі лепшае. Ведаеце, у нас Бог нам даў розум, і інтэлектуальныя, валявыя здольнасці, бо чалавек адзінае тварэнне, якое мае розум. Каб мы пазнавалі. Што мы пазнавалі? Бога і свет, які Бог стварыў. Але Павел кажа, у гэтым усім пазнавайце, што ёсць лепшае. Это калісьці нам прафесар у семінарыі казаў: «Księża, не чытайце добрых кніжак, чытайце найлепшыя, бо вам жыцці не хваціць». Так само і Павел кажа, пазнавайце, малю Бога, каб вы пазнавалі лепшае. Што найважнейшае? Іерархію каштоўнасцей у жыцці трэба распазнаваць пры Божай мудрасці, пазнаваць, што ёсць лепшае. А Павел апостол той жа кажа ў пасланні да карынцянаў: усё ісчэзне, пазнанне знікне, прароцтвы не будуць патрэбныя, вера нават ужо не будзе патрэбна, калі мы станем на суд Божы, а любоў трывае вечна. Што адкрыла святая Тэрэса ад дзіцятка Езус?
у сваім жыцці, которая памерла ў маладым узросце, в цяжкіх хваробах. Яна адкрыла найважнейшае, найлепшае ў касцёле. Яна сказала: «Я буду любоўю ў сэрцы касцёла». Прачытала гімна любові і зразумела, Дух Святы крануў яе, кажа, ёсць шмат дароў у касцёле, якімі можна служыць. Настаўніцтва, выхаваўства, служэння, аздараўлення, изгнання дэманаў, пророцтва, шмат дароў. Але, кажа, найважнейшы дар – это любоў. І я хочу быць сэрцам для касцёла. У сэрцы касцёла буду любоўю. Не? Яна пазнала, што ёсць лепшае, найважнейшае. Каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўнены пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста на славу і хвалу Божу. Калі мы гаворым пра падрыхтоўку да суднага дня, то хрысціянін – это не той чалавек, который павінен дрыжэць прад судным днём. Памятаеце, у першую нядзелю Адвенту: «Падыміце ваши головы, падыміце голову вашу». І мы у працы сваёй духоўнай павінны так жыць, імкнуцца да святасці, каб трываць у любові і чакаць гэтага прыйсця. Чакаць прыйсця Пана. Это як жених чакае невесту. Наша сустрэча з Панам – это момент хвалявання, не хвалюючы момент. Я рыхтуюся да сустрэчы з Панам. Усё наше жыццё – это падрыхтоўка да сустрэчы з Панам, які ёсць любоўю. Разумееце? Вот уявіце сабе, кожны з нас там, вядома, кожны мае свой пол, мужчыны, жанчыны, да, мы там не гендерныя ідэалогіі не прымаем. Але уявіце сабе, што кожны з нас ішоў бы на сустрэчу, там, мужчына з невестай, там, жанчына з женихом, да? Хвалюючы момент: я іду на сустрэчу з каханым, з любімым. Господь ёсць любоў. І я праз сваё жыццё іду для таго, каб сустрэцца з любоўю. Не з караю, не з суддзёю, не з адвакатам, настаўнікам или там яшчэ кем-то. Хаця Хрысту давалі многія тытулы. Настаўнік там, да. Ось. З любоўю. Я іду на сустрэчу з любоўю. Усведамляеце сабе это, да? Для чаго? Для таго, каб маё сэрца адкрывала это жаданне. Так як на кардыятэрапіі мы разважалі, да? Што мы у сваіх немачах хварэем, жыццё наше зямное абмежаванае, не прадліваецца жыццё, таму што мы ж не жывём у любові. Нашым дзецям смутна ў нашых сем'ях, таму што там мала любові. Сужанства наши не развіваюцца, не удасканальваюцца ў адносінах, да, для таго, каб яны скучалі, сумавалі адзін за другім, таму што там нема любові. Муж вяртаецца дадому не з радасцю і хваляваннем, толькі са смуткам і нервовы. Але каб асяроддзе ў сям'і было любові, то ён вяртаўся туды хутка. Разумееце, любоў – это ўсё. Это ўсё, што дае чалавеку дынамізм, дае чалавеку магчымасці направіць сваё жыццё, вызваляе ад страхаў усялякіх, да? Не зневаляе, але чыніць свабодным. Глядзіце, як у Евангеліі сённяшняй мы пачулі голас Яна Хрысціцеля, які цытіруе пророка Ісаю. Пророка Ісаю. І тут сказаны такія словы: «Падрыхтуйце дарогі Пану, раўняйце сцежкі Яму, кожная даліна ўзвысіцца». Уяўляеце сабе, што даліна? Даліна – это роўнае месца. Роўнае месца, кажа, узвысіцца. Слухайце уважліва. Кожная гара і пагоркі панізяцца. Выбаістыя дарогі, крывыя дарогі, у нас такіх много глыбока, стануць раўнінай. Роўненькай, да? Роўна. Ланцугі гор стануць далінаю. Што это азначае? Што Бог у сваёй любові выпраўляе все, што хоча.
Хто триває у Божій любові, да, то Бог виправить що угодно у твоїм житті. Твої гори, твої проблеми, які ти думав, що вони ніколи не скончаться, ніколи не вирішаться, да, гори твої стануть долиною. Це гора проблем, не? Стануть долиною. Господь їх виправляє. Долина, кажется, пустыня, да, я в пустыне, да, ничего не бачу, ничего не, это самое, да, узвыситься. Убачиш у этой пустыне конкретные знаки Божьи, узвышение. Так дзейнічае любовь, браты и сестры. Тому это жаданне узрастаць у Божьей любові няхай далей працягваецца у наших сердцах, да, каб мы з Господом працавалі над этим. Адвент – это чаканне сустрэчы з любоўю. А гэта забавязвае мяне, да, узрастаць у любові. Просто. Нам не трэба мудрыць нічога ў адносінах з Господам. Нам трэба адкрыць сэрцы на Пана і дазваляць Богу выпраўляць і знішчаць тое, што не Божае. Бог это робіць делікатна, цярпеліва. Ён не падпарадкаваны часу. І наша душа таксама не падпарадкавана часу. Мы абмежаваны толькі ў целе. То дазваляйце Богу дзейнічаць, разбураць тое, што не Божае, умацоўваць тое, што ад Яго, каб падымаць нас і каб мы ўзрасталі у гэтай любові Божай. Господь наш, мы дзякуем Табе за тое, што Ты прыходзіш да нас, як гаспадар любові, як той, который вучыць нас сапраўднаму жыццю і моцы, і праз заступніцтва святых, якіх мы сёння ўзгадалі, просім, дапамажы нам узрастаць у Тваёй любові і ў любові да бліжніх. Амин.